Правілы сям'і, калі на яе глядзець як на сістэму. Сям'я – адзіны жывы арганізм. Калі адзін член сям'і перажывае цяжкасці, гэта ўплывае на ўсіх астатніх. Стома, раздражненне, хвароба ці канфлікт – гэта не выпадковасць, а сігналы таго, што сістэма зараз перажывае цяжкасці. Правілы сям'і як сістэмы. Першы важны прынцып – баланс даю-бяру. Кожная сям'я трымаецца на абмене – справах, грошах, клопаце, увазе ці падтрымцы. Калі нехта доўгі час толькі аддае і амаль не атрымлівае таго, што важна для яго, ён і ўся сістэма становяцца крохкімі. Другі элемент сям'і, як сістэмы, гэта ролі і функцыі. Якія бываюць ролі? Мы іх не прагаворваем, але ведаем, што ёсць, напрыклад, та, хто ўсё трымае, той, каму дапамагаюць, той, хто вырашае, жартаўнік і іншае. Часцей за ўсё яны размеркаваны неасэнсавана і працягваюць працаваць нават тады, калі жыццё змянілася. Напрыклад, вы захварэлі, стаміліся або у вас з'явіліся новыя абавязкі, а сям'я ўсё адно чакае, што вы будзеце цягнуць як раней. Гэта стварае напружанне, крыўду і канфлікты. Сістэмны погляд прапануе назваць свае ролі і абмеркаваць, якія з іх можна мякка пераразмеркаваць. Трэці элемент – межы. Гэта баланс паміж мы разам і у кожнага ёсць сваё жыццё. Калі межы надта размытыя, узнікае адчуванне, што ў нас ні хвіліны на сябе. Калі занадта жорсткія, шмат дыстанцыі самоты. Здаровыя межы дазваляюць і быць блізка, і заставацца асобай. Чацвёрты элемент – негалосныя сямейныя правілы. У многіх сем'ях прымаецца не скардзіцца, не прасіць аб дапамозе, заўсёды быць моцнай. Гэтыя правілы рэдка абмяркоўваюцца, але моцна ўплываюць на ўсіх. Сістэмны падыход прапануе спачатку іх заўважыць і ўжо потым асцярожна вырашаць, што з гэтага нам працягвае служыць, а што ўжо шкодзіць. Такім чынам, сістэмная тэорыя – гэта не пра ідэальную сям'ю без канфліктаў, а пра невялікія, але рэальныя крокі ў вашай канкрэтнай сітуацыі.